афіцыйны Менск спрабаваў усяляк заляцацца да захаду. Гэта павялічвае палітычную вагу Паўла Латушкі, пэўны удар па рэпутацыі, па прэстыжу рэжыму Лукашэнкі. Апошнім часам афіцыйны Менск спрабаваў усяляк заляцацца да захаду. Тут і абвяшчэнне безвізавага рэжыму для грамадзян Еўрапейскага звязу, і вызваленне 115 палітвязняў. І вось быў каментар міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова газеце «Беларусь сегодня» з прапановай на адрас Літвы пачаць нейкія перамовы аб замірэнні, аб паляпшэнні адносін. Як бы чакалі некай рэакцыі з боку захаду. І вось яна з'явілася. Але яна з'явілася не ў тым выглядзе, аб якім, магчыма, марыў афіцыйны Менск. Гэтым тыднем урад Літвы падаў дакументы пракурору міжнароднага крымінальнага суду, дзе абвінаваціў рэжым Александра Лукашэнкі у злачынствах супраць грамадзян Беларусі, прычым злачынствах, учыненых у тым ліку і на тэрыторыі Літвы. Гаворка ідзе пра так званае трансгранічнае злачынства. Вось гэта вельмі цікавы аспект, таму што раней гаворка ішла пра тое, каб прыцягнуць самого Лукашэнку і ягоных чыноўнікаў да адказнасці за тое, што на тэрыторыю Беларусі гвалтоўна вывозіліся украінскія дзеці. І Лукашэнка, дарэчы, пра гэта казаў публічна і звяртаў на гэта ўвагу, маўляў, вось меня тут у Гаагу цягнуць за што? За тое, што мы тут дапамагаем украінскім дзецям. И то, что западники там пытаются возбудить сначала по Путину, теперь по мне, ситуацию в мире чуть ли не к уголовной ответственности привести, это просто смешно. Я абсолютно за это не переживаю. А тут высветлілася, што прыцягненне да адказнасці можа быць зусім па іншай тэме, менавіта па тэме злачынстваў супраць грамадзян Беларусі. І цяпер вось ідзе працэдура даследавання сітуацыі. І тут рашэнне крымінальнага суду можа быць рознае. Можа быць пачатак расследавання, і з невядомым канцом можна пачаць расследаванне і выніку прывесці да высновы, што дзеянні рэжыма Лукашэнкі не падпадаюць, скажам, пад пункты, пад статут міжнароднага крымінальнага суду. А можа адмовіцца ўвогуле пракурор крымінальнага суду разглядаць гэтую тэму, гэтыя пытанні, а можа у выніку даць ордар на арышт. І зноў жа ўзнікае пытанне на арышт каго? Самого Александра Лукашэнкі ці нейкіх людзей, датычных да канкрэтных злачынстваў канкрэтных людзей. То бок сітуацыя вельмі няпэўная. В такой сітуацыі рэжым Лукашэнкі можа весці сябе зусім па-рознаму. Можа працягваць падаваць сігналы захаду пра жаданне размарозіць адносіны, а можа спыніцца на гэтым шляху і паглядзець, што будзе. А можа і зусім адказ павелічэння жорсткасці і узмацнення курсу на канфрантацыю. Вось мы тут больш казалі пра юрыдычныя наступствы, але тут важней мусіць палітычныя наступствы, прычым мусіць нават незалежна ад таго, якое рашэнне прыме міжнародны крымінальны суд. А наступствы гэтыя розныя. Адным з наступстваў гэта павелічэнне палітычнай вагі беларускіх дэмакратычных сілаў, якія знаходзяцца за мяжой. То бок яны шмат раней казалі пра неабходнасць такіх крокаў, пра неабходнасць прыцягнення кіраўнікоў рэжыму да адказнасці. Збіралі некія дакументы, сведчанні, і нават былі
некія такія падача дакументаў ад імя грамадскіх арганізацый. А цяпер сітуацыя памянялася, цяпер адна з краін, чальцоў дамовы аб крымінальным судзе падала такі пазоў. Можна сказаць, што гэта павялічвае палітычную вагу Паўла Латушкі, намесніка кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету. Менавіта ён лабіраваў гэтую ідэю, ён збіраў дакументы, ён сустракаўся з палітыкамі. Ну і вось пэўны вынік ёсць. Ну вот я и в городе-побратиме Варшавы, город Гага. За мной здание Международного уголовного суда. Ждите хороших новостей. Затым зноў жа, незалежна ад таго, які будзе вынік, я думаю, што гэта пэўны удар па рэпутацыі, па прэстыжу рэжыму Лукашэнкі. Па-першае, краіны захаду цяпер больш насцярожана будуць ставіцца да нейкіх новых крокаў насустрач афіцыйнаму Мінску. Але не толькі краіны захаду. Можна меркаваць, што і краіны поўдня з некай большай насцярожанасцю будуць ставіцца да кантактаў з афіцыйным Мінскам. Бо каму хочацца мець справу з кіраўніком, які, на адрас якога, скажем, можа быць выпісан ордер на арышт міжнароднага крымінальнага суду. Калі ж усё ж такі ордер будзе выпісаны і справа будзе прынята да разгляду, то мы можам чакаць павелічэння жорсткасці рэжыму ўнутры краіны, спынення працэсу памілавання палітзняволеных, павелічэння іх колькасці. А іншае наступства – гэта збліжэнне рэжыма Лукашэнкі з рэжымам Пуціна і менавіта за плячамі Расіі схавацца, за гэтай жалезнай заслонай ад усіх спробаў прыцягнуць яго да адказнасці. Так што будзем сачыць за ходам падзей, але гэты крок ў пэўным сэнсе важны, і ён будзе ў любым выпадку ўплываць на сітуацыю ў самой Беларусі і вакол Беларусі.